Добрый день. У ефіры навіны Брэсцкага рэгіёна. Які распарадак дня у тэлерэпарцёра? Як працуе правіла хутчэй за ўсіх? І дзе шукаць інфармацыйную нагоду? Тэма гэтага занятка – тэленавіны і як іх ствараць. Каждую минуту где-то что-то происходит, и наша задача – это найти и об этом снять сюжет и рассказать. Ну і желательно первыми. За 2 гадзіны удзельнікі праекта даведаліся шмат пра тэхналогію стварэння тэленавін. А самае галоўнае, што трэба ўмець таму, хто жадае папоўніць каманду службы інфармацыі. Напрыканцы занятка – праверка засвоенага матэрыялу. Канкурсанты пішуць свае варыянты дыктарскіх падводак для рэальных сюжэтаў. Нехта праводзіць індывідуальны мазгавы штурм, іншыя аб'ядноўваюцца ў каманды. А некаторыя шукаюць дапамогі ў інтэрнэце. Задача непростая. З першых слоў зацікавіць гледача і прыцягнуць яго ўвагу да сюжэта. Паўсюль на Брэшчыне з вялікай хуткасцю уздымаюцца шматпавярховыя дамы. Але ці ёсць магчымасць там пасяліцца? Як ідуць справы з квадратнымі метрамі сёння, даведаемся з наступнага сюжэту. Чаму людзі з горада Эрытрэя ў Афрыцы гатовы настолькі кардынальна мяняць сваё месца жыхарства? Разбіраліся з гэтым пытаннем і наш корэспандэнт. Пакуль яны толькі вучацца, час, стараннасць і настойлівасць пакажуць, хто з іх зможа папоўніць кадравы рэзерв аддзела рэгіянальных навін. Сёння я выступіла ў даволі незвыклай для сябе ролі выкладчыка, але гэта мне таксама дало карысны вопыт. Я пазнаёмілася з мноствам цікавых людзей, якія вельмі жадаюць, якія прагнуць інфармацыі, якія мараць стаць вядучымі, тэлевізійнымі вядучымі, журналістамі, якія задаюць шмат пытанняў, і гэта вельмі прыемна, таму што менавіта такіх людзей мы шукаем. А вось і новае заданне, ўжо хатняе – напісаць сцэнары сюжэта аб важнай падзеі. Быў очень інфармацівным, скажу чесна, я очень его ждала, потому што именно формат новостей мне близок, я бы очень хотела себя попробовать именно в нём. Куча положительных впечатлений. Придумать, допустим, подводку к этому сюжету было очень интересно и познавательно. Вот это, ну, как бы действительно то, что в дальнейшем мне пригодится, я думаю. Нужно быть ответственным, подходить с чувством, с толкой, с расстановкой для того, чтобы создать новость, для того, чтобы ее преподнести. Есть над чем работать каждому из нас. И я думаю, что, в принципе, большой потенциал впереди. Каждый мастер-класс, он интересен по-своему, и мы получаем колоссальный поток информации, которая поможет нам развиваться и продвигаться как на проекте, так и за его пределами. А уже у пятницу апошний мастер-класс и подрыхтовка до бою, практичных занятков у роли ведущих и корреспондентов, и первое отличение. Кто пройдет далее, хутко доведаемся. Евгения Мороз, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест».